Добрый дзень, паважаныя аматары баскетбола. Сёння 4 лістапада мы рады вітаць вас на афіцыйнай цырымоніі, падчас якой будуць вызначаны паўфінальныя пары супернікаў 25-го Кубка Беларусі сярод жаночых каманд. Нагадаем, што 18-19 снежня 2021 года ў спарткомплексе «Алімпік-2011» у Маладзечна у барацьбу за кубкавы трафей уступяць 4 жаночых калектыва. Смокі Мінск, Гарызонт Мінская вобласць, Алімпія Гродна і Гомельскія рысі. Таксама каманды разыграюць вось такія цудоўныя і арыгінальныя медалі. Лісаванне будзе ажыццяўляцца наступным чынам. У кошыку А размяшчаюцца назвы каманд. У кошыку Б нумары, якія будуць прысвоены калектывам у працэсе лісавання. Удзел у сённяшняй цырымоніі прымае галоўны трэнер нацыянальных каманд, майстар спорту Анатолій Владимирович Якубенко. Калі ласка, Анатолій Владимирович. Просім вас выцягнуць каманду з кошыка А. Каманда Алімпія. І зараз нумар з кошыка Б. Нумар 1. Просім перамяшаць каманды і выцягнуць каманду з кошыка А. Гомельскія рысі. І перамяшаць і выцягнуць каманду з кошыка Б. Нумар 2. Просім выцягнуць каманду з кошыка А. Смокі Мінск. І нумар з кошыка Б. Нумар 4. Команда з кошыка А. Баскетбольны клуб «Гарызонт» Мінская вобласць. І нумар з кошыка Б. Нумар 3. Зараз мы з вами бачым табліцу, згодна з якой каманды выступяць у 25-м Кубку Беларусі сярод жаночых каманд. Ну а зусім хутка у 12:30 адбудзецца лісаванне Кубка Беларусі сярод мужчынскіх каманд. Далучайцеся да трансляцыі.